Калі ты не будзеш старанна вучыцца, Буслік, то застанешся невучам. А буду. Не перабівай настаўніка. Прабачце, калі ласка. Ай, вучы яго, вучы. Хіба ты забыўся, як правільна задаваць пытанні? М? Памятаю. Ну і як? Трэба падняць руку і чакаць, пакуль дазволяць спытаць. Ну, вось, бачыш, а чаму так не зрабіў? Яно неяк само атрымалася. Эх, само. О, добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. А, прывітанне, сябры. А вы ведаеце правілы паводзін у школе? Зараз паўторым яшчэ раз. У школе нельга бегаць, нельга скакаць, нельга гучна разгаварваць, нельга штурхацца. А яшчэ нельга сумаваць і быць такім бурклівым, як наш Цёма. Усім салют! Усіх з днём ведаў, а нашых любых першакласнікаў яшчэ і з першым школьным днём. Ура! Няня Палінка, прывітанне, як добра, што ты прыйшла. Адставіць размовы, настаўнік яшчэ не дазволіў ісці на перапынак. Ой, прабачце. Буслічык, я цябе ўратую. А чаму гэта ты настаўнік? Ну чаму? Бо я старэйшы. Значыць, ты сам сябе прызначыў. Ну так, і у мяне акуляры ёсць. І ў мяне акуляры ёсць. Вось так, і я старэйша за цябе, значыць, настаўніцай буду я. Ура! У мяне новая настаўніца! Я так не гуляю, я толькі разышоўся, толькі пачаў у ролю ўваходзіць. А бачыла я тваю ролю. Бу-бу-бу, бу-бу-бу. Усе дзеткі з табой будуць баяцца школы. Так, мне з табой, Цёма, не спадабалася вучыцца, чуеш? Ну чаму? Я ж стараўся быць як сапраўдны настаўнік, строгім і сур'ёзным. Сапраўдныя настаўнікі зусім іншыя. А якія? Яны добрыя, цікаўныя, вясёлыя, ну і строгія адначасова. Няня Палінка, а без строгасці нельга, вось каб зусім без яе. Ну добра, давай паспрабуем. Цяпер ты настаўнік, а мы вучні. Толькі памятай, у школе галоўныя веды, і урок ты ўсё ж такі павінен правесці. Добра. Не патрапіш, не патрапіш. Патраплю! Вось табе! Вось табе! А я злаўлю. Добры дзень, дзеці. Вось табе! Раз, два, тры, чатыры, пяць, я іду ўжо шукаць. А я Хто не не схаваўся, я не вінавата! Урок ужо пачаўся. Цёма, ты дзе? Ой, ой, вучаніца Палінка! Сядай за парту! Ой, не магу, мне трэба Цёму знайсці. Адсуньцеся. Цёма! Дзеткі, у нас урок. Чалавек і свет. Дзе вашы сшыткі і ручкі? Ай, ну на што нам гэты урок? Как на што? Каб разумнымі быць? А давайце лепей разам гуляць. Цур вы водзіце. Не-не-не-не-не. У нас урок. Цёма, ідзі да дошкі. Не пайду, мне весяліцца хочацца. Ну, тады ты, няня Палінка. І я не пайду, мая чарга хавацца. Ну і што мне рабіць? Як правесці урок? Вучні мяне зусім не слухаюцца. Што, без строгасці не атрымліваецца? Ой, не атрымліваецца. А я пра што? Таму я і быў вельмі строгім. Твой варыянт, Цёмачка, таксама не падыходзіць. Ва ўсім трэба меру ведаць. Тады ты, няня Палінка, пакажы, якім павінен быць настаўнік. Так, пакажы. Ну, добра. О, званок на урок. Ну што? Ну што, на 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ой, ты мяне не зрушыш. Так, вось і зрушу. Мала кашы ем. Нармальна, я еў кашы, яшчэ і з мёдам. Ой, давай яшчэ разок. Добры дзень. Цішэй, настаўнік. Дзеці, урок ужо пачаўся. Я кажу, мала Да я табе кажу. Дарэчы, а хто з вас ведае, як пчолы робяць мёд, які Буслік з кашай еў? А, я не ведаю. Я? А што знаходзіцца ў пчаліным вуллі і як сябе паводзіць побач з ім? Расказвайце. Ага, цікава. Тады хуценька на свае месцы. І толькі адна умова: у класе павінна быць цішыня. Дамовіліся? Дамовіліся. Тады урок пачынаецца. Ну, як вам наш мультурок? Вельмі спадабаўся. Ну, такія урокі любы вучань з задавальненнем І пойдзе. слухаць уважліва будзе. Няня Палінка, вы самая лепшая настаўніца ў нашай калыханцы. Дзякуй на добрым слове. А зараз перад развітаннем давайте яшчэ раз павіншуем усіх, для каго сёння пачаўся новы навучальны год. Асабліва першакласнікаў. Ага, бо для іх усё ўпершыню. Хай для вас, сябры мае, вучоба будзе радаснай і карыснай. З днём ведаў! А зараз хуценька чысціць зубкі і адпачываць. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння. Салодкіх вам сноў, мае маленькія. Дабранач. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.